вам познакомиться с народным ансамблем песни и музыки «Зараница» Магдалинского дома культуры Кобринского района. Мастацкий кіраўнік Алена Букач. Белой тучи бороде, из земли гутори с Богом, белой тучи бороде. Говорит Господь с престола, приоткрыв окно за рай. О, мой верный раб Микола, обойди ты родный край. О, мой верный раб Микола, обойди ты родный край. Защити там черных бедах, скорбью вытерзанный люд. Помолись с ним о победах и за нищих приют. Помолись с ним о победах и за нищих приют. Ходит странник по трактирам, говорит, завидя сон: я пришел к вам, братья, с миром, исцелить печаль забот. Я пришел к вам, братья, с миром, исцелить печаль забот. Ваши души к подорожью тянет с посохом с ума. Собирайте милость Божью с первой рожью в закрома. Собирайте
яднае нас з прыродай, таму што ў ёй захавана духоўная сіла многіх пакаленняў, любоў і ласка да роднай зямлі. Незвичайне хараство і зладженість чується нам у гучанні кожного слова. Яно то ласкаве і пяшчотне, як подих літнього ветру, то широкое і плавне, як далечінь полёў і азёрныя блакіты, то звонкое і пераливістае, як празрыстыя крыніцы і песні птушак, то суровое і грознае, як навалічныя хмары. Для вас спявае народны ансамбль песні «Розніца» Кобрынскага палаца культуры, мастацкі кіраўнік Артём Хацімка. Глушить моти пригожі такі, запів замов на песню води, поволі плинуть реки, льються зорі, співають дзвони, кахають зорні вечори, запів шепчутся зорные вечеры, за все на свете мне дорожей, березы клен, что наши дары. Приходят зорные вечеры.
Наша основа – песня народная, а гэта значыць не старэючая ніколі. Музычны падарунак вам дасылае Ангеліна Ваўчок, Баранавіцкі дзяржаўны музычны каледж. Татка добрий, татка добрий, а маті лихая не пускає в сад гуляти, кажа молодая. Пусти мати погуляти, я не запознюся, проспяває перший певень, додому вернуся. Пяє певень, пяє другий, курашка сокоша, кліша маті вечерати, а дашка не хоша. Ой, вяшерай, моя мати, что ты наварила, принял татка того зятя, что я полюбила. Принял татка того
Дазвольце пазнаёміць вас з яшчэ адной прыгожай прадстаўніцай Баранавіцкага дзяржаўнага музычнага каледжа. Сустракайце, Алеся Краснашчокава. Иванюша, разудалый молодец, ой, як бестолкова, я головушка твоя, бестолковая головушка твоя. Ой, а куда едешь? Отъезжаешь далекой. Куда едешь? Отъезжаешь далекой. Ой, а на кого ж ты спокидаешь дом одной? На кого ж ты спокидаешь дом одной? Ой, а с кем я буду? Еду ложку ночевать. С кем я буду? Еду ложку ночевать. Ой, а кому буду? Я всю правдушкой казать. Иванюша, разудалый молодец. Пригадаю с горку тебе, зеленой березкою, за дорогой, что в поле где, за знакомой стежинкою росною, приляжу до тебе з растревожених снов, хай несуть на землей мяне крылы, с берегу для тебе теплыню моих слов, края темный, что сердцу так милый. Не отдаля тебе нигде, не пошел до далекого выраю, только крае таким молодым песня просится самая ширая, приляжу на тебе с растревоженных снов, хай несуть на землю
надзяліла чалавека. Гэта асабліва разумееш, калі слухаеш песні ў выкананні народнага мужчынскага ансамбля песні і музыкі «Сваякі» Бездзежскага сельскага дома культуры Драздзічынскага района. Мастацкі кіраўнік Анатолій Страбка. Соловейка угаи, трели рассыпает. Каля верба для воды, котись хлопец молодый, дзяўчыну чакает. Каля верба для воды, котись хлопец молодый, дзяўчыну чакает. Стал хлопчина над водой, под зеленою вербой, я мокрым настала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. Шчасця шмат было тады, каля
зачепився за проводи, накурився, розриває снег завшину, а народ піднявся, на одноком не вернув, дід воїн стався. 90-ті годи, дорожок молодих, і подводять 17 часов, 90-ті годи, дорожок молодих, і подводять 17 часов. Мы запрошаем на сцену натхненного радостью життя і пригожостю родних містів Олександра Мішункова з Івацевич. Низенькой хаті молодая маті, молодая маті, плакала у хаті, плакала, молила, свои слезки лила, свои слезки лила, сыну говорила. Дитятка, дитяте, и не покинь же мати, и не покинь же мати, тут одну хати. Синку мой, синочок, ти розплющ бочки, ти розплющ бочки, не вяжи ти ночки. У низенькой хаті молодая маті, молодая маті, плакала у хаті. Запрягайте, хлопці, коні, коні ворони, доганяйте же моє літо, літо, молодий, як догнали ж моє літо, і на новому мості верніться ж моє літо до мене в гості. А як же нам вернутися до тебе в гості, треба було спочувать нам до замолодості. Запрягайте, хлопці, коні, коні ворони, доганяйте же
Так само Зывацевич на наш конкурс завітала Вольга Харужая. Падтрымайце, калі ласка, аплодисментами. Заграбай, матко, жар, жар, заграбай, матко, жар, жар, будет тобі дочки жаль, жаль. Заметай, матко, попел, заметай, матко, попел, мы твою дочку схопим. Схопим роженьками, повесим конечниками. Схопим беленькими, схопим повесим вороненькими. Сборница, девочка, сборница, як собрала збор тот колдор, як собрала збор тот колдор, посадила по дорожах всіх за стол, посадила по дорожах всіх за стол. Болі всіх, чим же свекарко назвати, чим же свекарко назвати, назову свекарко таточкой, назову свекарко таточкой, а свекровочко мамочкой, а свекровочко мамочкой, а заловочко сестричкой, а заловочко сестричкой, а дев'ярочком браточко. Маладосць – гэта мара, гэта вера, гэта вялікія планы на будучыню, гэта аснова ўсіх асноў. І нарэшце, маладосць – гэта рух.
Мы хочам, каб вашыя сэрцы атрымлівалі асалоду ад дзівосных гукаў удзельнікаў народнага ансамбля песні «Дзівосы» Баранавіцкага дзяржаўнага музычнага каледжа, мастацкі кіраўнік Тацяна Вялікая.
цудоўная наша зямля, якія таленавітыя і працавітыя на ёй людзі. Гэта вялікая радасць, любая добра зробленая праца. Пасеяць і сабраць хлеб, дзіця ўзгадаваць, кнігу напісаць, песню скласці, а потым гэту песню заспяваць проста і ад душы. Менавіта проста і ад душы для вас спявае народны хор «Жывіца» Драгічынскага гарадскога дома культуры, мастацкі кіраўнік Аксана Голік.
У кожнага чалавека ёсць радзіма, і кожны любіць яе. Любіць месца, дзе нарадзіўся і жыве. Любіць родную прыроду, свой народ. Любіць сваю родную мову і песні свайго народа. На сцэне народны ансамбль песні «Мужики» сельскага дома культуры аграгарадка Мотоль Івановскага района, мастацкі кіраўнік Васіль Юхнік. Ой, хлопці, мусить скутка дощ буде. Чого це ти взяв? Хіба черви дощові повилазили з землі? Ні, баби у кубла собралися. Будуть зараз там кості перемивати. А давайте мы покличем. Не, давай лишь песню запеваем. Почують, самі приберуть. Я роблю вивод. Мабуть, не буду я жениться, я ліпше заведу собі. Куму? Ого! Куму? Куму? Не прогадаєш. І ласкавая, і поважать буде. А пригожуня якая? Правда! Гэта ти мусиш про свою куму. Про свою, а про чию ж? Морозу, где моей, тебе моей гадости не знаешь.
прафесіяналізм, памножаны на любоў і шчырасць. Гэта адметная рыса народнага ансамбля песні і музыкі «Мірскія музыкі» Мінскага сельскага дома культуры Баранавіцкага района. Мастацкі кіраўнік Александра Есть. Месяц прятался за рощу, спят речные берега. Хороши июльской ночью все навозные луга. Только я не виновата, что потеряно кольцо, что ладони пахнут мятой да ромашковой пыльцой. Два цветочка лепестками зацепились у виска. Я оставлю их на память от любимого дружка. В небе вспыхнула зорница, над рекой туман поплыл. Вот уж время рассадиться, да расстаться нету сил. В небе вспыхнула зорница, над рекой туман поплыл. Вот уж время рассадиться, да расстаться нету сил. Вы, подружки, не ругайте, никакой вины тут нет. Слишком рано над лугами загорается рассвет. Только часто так бывает, что не спим мы до утра. Ух ты, ночка луговая, сенокосная пора. Только часто так бывает, что не спим мы до утра. Ух ты, ночка луговая, сенокосная пора.
У кожнага чалавека з родным краем звязаны уласныя ўспаміны. Родны дом, бацькі, сябры, любімая праца, традыцыі. Усё тое, дзеля чаго жывеш пад сонцам. Але ўсіх нас аб'ядноўвае прыгожая песня. Для вас спявае народны ансамбль песні «Рабіначкі» з Тытычаўскага сельскага дома культуры Пінскага района. Мастацкі кіраўнік Ігор Лохач. Ой, ты краю, ты мой краю, краю мой поле
Няхай плача тужиться, я мне. Можна любіць і не любіць джаз, можна спрачацца аб вартасцях аперэты, але не любіць народную песню проста немагчыма. Ёсць у ёй і глыбіня душы, і пяшчота, і чысціня, і светлы смутак. Яна жывая, сапраўдная і шчырая, як і нашы наступныя канкурсанты. Мы запрашаем на сцэну народны ансамбль песні «Зараначка» Драгічынскага гарадскога дома культуры, мастацкі кіраўнік Эльвіра Стельмашук. Ой, шера жгуться, ой, шера живу, гоця дай на море ночує, ой, я нажима, гай я дай сього гроша чуй.
Паважаныя удзельнікі конкурсу, для вас невялічкая аб'ява. Тыя калектывы, якія завіталі для нас на свята сёння, запрашаюцца на абед у школу нумар 2. А тыя, хто прыехаў да нас учора, харчуюцца ў рэстаране. Суп паёк для кожнага удзельніка свята будзе выдавацца толькі ў рэстаране. Усім добрага настрою, а мы працягваем нашу праграму. Як толькі не называюць у свеце нашу родную Беларусь. Яна і краіна лясоў і балот, краіна старажытных замкаў і палацаў, краіна ільноў і васількоў. Аднак Беларусь – гэта яшчэ і краіна таленавітых, апантанных людзей, якія шануюць традыцыі мінулых пакаленняў, добра працуюць і, галоўнае, жывуць з любоўю да песні, як і наступныя канкурсанты з Іванаўскага раёна. На сцэне ансамбль песні «Асалода», мастацкі кіраўнік Васіль Гарохов. Ты не пришел, як місяць зійшов,
гордасцю вобласці з'яўляюцца дзіцячыя вакальна-харавыя калектывы, якія працягваюць той музычны песенны запавет, які пакінулі нам нашы творцы. З вялікім задавальненнем запрашаем на конкурсную сцэну узорны ансамбль песні і музыкі «Таўкачыкі» дзіцячай школы мастацтваў горада Кобрына, мастацкі кіраўнік Наталья Буневич.
чалавечы, як жыватворная крыніца народных талентаў, танцораў, спевакоў, паэтаў, кампазітараў, усіх, хто стварае гэты дзіўны свет мастацтва. Менавіта песня аб'яднала нашых наступных канкурсантаў. Сустракайце на сцэне народны вакальны ансамбль «Землякі» Новозасімавіцкага сельскага дома культуры Пружанскага района. Мастацкі кіраўнік Александр Мяшэчка. Як працює белорус, нечага дивіться, а як кине полсугроз, то повеселится. Гуляй, душа моя, белорусская, якая веселится через край. Гуляй, душа моя, белорусская, браток по полной чарку наливай. А я справи ён свае зробіць засмяецца, брэжа польку тым стае, аж зямля трасецца. Гуляй, душа моя, белорусская, якая веселится через край. Гуляй, душа моя, белорусская, браток по полной чарку наливай. Ён на раніцу ўстае, ды ідзе ў поле, жонка піва не дае. Вот якая доля. Гуляй, душа моя, белорусская, якая веселится через край. Гуляй, душа моя, белорусская, браток по полной чарку наливай. Гуляй, душа моя, белорусская, якая веселится через край. Гуляй, душа моя, белорусская, браток по полной чарку наливай. Гуляй, душа моя, белорусская, якая веселится через край. Гуляй, душа моя, белорусская, браток по полной чарку наливай. По садочку ходжу, конишенька воджу, через свою неньку, не жонати хочу, через свою неньку, не жонати хочу, через свою неньку, через рідні сестри, не можу додому милої привести. Не можу додому милої
таленавітыя людзі выступаюць сёння на нашай сцэне. І ў кожнага свая іскарка святла, якая дапамагае зрабіць жыццё больш яркім і радасным. Але ж каб запаліць гэтую іскарку, падтрымаць яе, патрэбна самому валодаць морам святла. Менавіта так і атрымоўваецца у заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь народнага ансамбля музыкі і песні «Палешукі» Іванаўскага раённага цэнтра культуры і народных традыцый. Мастацкі кіраўнік Іван Засімович. Сустракайце! Счастье тулить, тихо тихнув журбе. Я завсёды, матуля, вспоминаю тебе и несу, як заклятие, перед Богом вину, что тебе, моя мати, я покину одну. Стисне серця тривога, як ти там без мене, а все розстані горкой, переживши зиму. На батьковськім подворку я тебе обниму. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Почти кровью споткнувшей, зло меня не храни. Про тобой повинюся, я б ніколи раней. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе покрыви. Ты
земли не может быть ближе и милей, чем Батьківщина. Место, где ты народился и вырос, где живут твои сябры, твоя семья. На ўсёй землі цяжка знайсці куток выдатней гэтага, таму што ўзімку лес зменьваецца, становіцца таямнічым, чароўным, казачным. А ўлетку можна паваляцца на зялёнай траве, грэючыся пад сонейкам на беразе рэчкі. Побач гамоняць птушкі, і здаецца, што час спыняецца, жыццё замірае, і ты забываеш пра ўсе праблемы. У такія хвіліны нават сэрцу хочацца спяваць. А калі ў песні адлюстраваны цэлы сусвет, а часам і шматвекавая гісторыя, то можна адчуць святую цішыню нашай краіны, дакрануцца да песеннай спадчыны іншых народаў. У гэтым і ёсць высокае асэнсаванне і асаблівае разуменне жыцця. Паважаныя сябры, на сцэне заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны хор «Крыніца» Столінскага гарадскога дома культуры, мастацкі кіраўнік Вольга Наумович. Соловья, и цветет над
Теплый, добрый и гостинный наш народ, богатый, щедрый и пригожий наш край, які славить своєю творчістю удзельники народного клуба аматорів пісні «Ярок», методичного центра Столинской районной клубной системы, мастацкий керівник Валерий Шуркало. Подтримайте аплодисментами.
Калі ўглядзецца ў сутнасць спевакоў, якія сёння выходзяць на сцэну, можна заўважыць, што кожны з'яўляецца акцёрам, бо кожны ставіць перад сабой задачу паказаць, на што здольны і, канешне, стварыць добры настрой. Зарад бадзёрасці вам дасылае народны ансамбль песні «Ярыца» сельскага дома культуры аграгарадка Моталь Івановскага района, мастацкі кіраўнік Тацяна Субрун.
Шумак і Василь Тугарець з Лунінецького району. Зустракайте! Не цурайся мого сердца, сосновый клёв цвету младенца. Не цурайся моего сердца. Яно плавала, ой, накрыть Анёшки да из водою. Выйди, девочина, выйди, рыбшина, поговорим мы с тобою. Выйди, девочина, выйди, рыбшина, поговорим мы с тобою. Ох, и рано выходите, ой, да с тобой речи говорите. Край няне мати положила спать, ей боюсь разводите. Ей боюсь разводите. А ты, хлопец, молоденький, ой, да в тебе коник мараненький. Сядлай ты коня, сяжай ты с двору, и не моя, я не твоя.
якія таленавітыя хлопцы завіталі до нас на конкурс, дазвольце пазнаёміць вас. На сцэне народны ансамбль песні і музыкі «Шляхцічы» Лунінецкага гарадскога дома культуры, мастацкі кіраўнік Геннадзь Шэўчык.
танцуйте, шарики, пышногрудый, красолики. Свистом фоном подсмотра, эй, танцы жарили запора. Ну вечерки, ну и скоки, песни, упали боки, кто так должен танцевать. Ну вечерки, ну и скоки, песни, упали боки, не боится танцевать. Ну вечерки, ну и скоки, песни, упали боки, кто так должен танцевать. Ну вечерки, ну и скоки, песни, упали боки, не боится танцевать. А я скорее садло, не попадет на седло. А наши ноги молодые, эй, ты за танцем золотые. Водит гата ходуном, печка скача шибуном. На пательне ее салатки, эй, ой, девчина, будешь гладкой. Ну вечерки, ну и сколько песни, бывали боки, кто так любит танцевать. Ну вечерки, ну и сколько песни, бывали боки, не боится танцевать. Ну вечерки, ну и сколько песни, бывали боки, кто так любит танцевать. Ну вечерки, ну и сколько песни, бывали боки, не боится танцевать. Эй! Ну вечерки, ну и сколько песни, бывали боги, кто так должен танцевать. Не боится танцевать. Бягуць дні, мінаюць месяцы, праходзяць гады, а любоў да песні становіцца ўсё мацней, бо ў песні чалавечая душа, якая ніколі не старэе. Дзякуючы гукам творчай душы нашых наступных канкурсантаў, якія з павагай адносяцца да спадчыны беларускага народа, нам сёння ёсць чым ганарыцца. Для вас спявае народны хор палескай песні Пінскага гарадскога дома культуры мастацкі кіраўнік Ларыса Дмітренка. Мама
Беларусь, ваше всё дорогое, мы все дети твоей, Беларусь. Для розышумя.
Паважаныя сябры, нам вельмі прыемна бачыць вас на працягу конкурснай праграмы у добрым і бадзёрым настроі, якому сёння спрыяюць нашы артысты. Нас усіх аб'яднала песня, і мы спадзяёмся, што наша сустрэча надоўга пакіне ў кожным сэрцы самыя цёплыя і шчырыя ўражанні. Бо менавіта песня стварае настрой, акрыляе і дае упэўненасць, што ўсё будзе добра. Наступныя удзельнікі упэўнены, што сапраўднае шчасце знайсці сябе ў жыцці. А каб мець гэтае шчасце, трэба шмат працаваць, верыць людзям і вельмі любіць справу, якой служыш. Вас вітае народны хор «Агні Ясельды» Івановскага раённага цэнтра культуры і народных традыцый. Мастацкі кіраўнік Віталь Літнік. Чия то хата з краю, що я їй
Песня – это целый свет. Часом яна кранае душу мацней, чым самае сур'ёзнае выказванне. Пэўна, і ў кожнага з нас ёсць свая песня, тая, што сагравае сэрца, азарае ціхім, трапяткім светам дабрыні, надзеі і на ўсё жыццё застаецца любімай і запаветнай. Наступныя канкурсанты падрыхтавалі свае любімыя творы і спадзяюцца, што вам яны спадабаюцца. Шчырымі апладысментамі вітайце народны ансамбль песні «Гартанне» Аснежыцкай дзіцячай школы мастацтваў Пінскага района. Кіраўнік Сергей Паддубны, салісты Ілля Чупрына і Сергей Паддубны. Калі падыходжу да вёскі і скрыць краса белых бяроз, я кожную з іх абдымаю, у мяне вочы поўныя слёз. Вёсачка, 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 запаветны мой уголок. Дорогая кожная дошчачка, над дзвярыма крышкі парог. Вёсачка, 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 запаветны мой уголок. Дорогая кожная дошчачка, над дзвярыма крышкі парог. Гляжу на суседскі падворак, зарошне зяе ў расе. Ужо не сустрэне суседка, што заўжды вітала мяне. Вёсачка, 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 запаветны мой уголок. Дорогая кожная дошчачка, над дзвярыма крышкі парог. Вёсачка, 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 запаветны мой уголок. Дорогая кожная дошчачка, над дзвярыма крышкі парог. Ніяк не магу наглядзецца на маці, як зорку маю. Лачу празарытыя рукі, яе галавы сівізно. Вёсачка, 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 запаветны мой уголок. Дорогая кожная дошчачка, над дзвярыма крышкі парог. цішыня навокал
гуляе, под липой беседа гуде. Чаровная песня матули до сердца глыби достает. Вёсочка, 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 заповедный мой уголок. Дорогая кожная душечка, надзерыма крыши порог. Вёсочка, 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 заповедный мой уголок. Дорогая кожная дошечка, над дверима крыш и порог.
Калі не жадаеце знацца ў жыцці з назойлівай скукай і журбою, куды б не прыйшлося паехаць ці пайсці, заўсёды песню бярыце з сабою. І памятайце, што песні абавязкова трэба аддаць частинку свайго сэрца, але для гэтага трэба валодаць добрай, светлай і бязмежнай душой. Менавіта такой, якой валодае узорны ансамбль песні і музыкі «Красачкі» Парахонскай дзяржаўнай дзіцячай школы мастацтваў, мастацкі кіраўнік Тэрэса Еўтух. Падтрымайце нашых юных удзельнікаў шчырымі апладысментамі. Тия мамки не дочка, тия не дочушка,
Наш родны беларускі край, такі прыгожы непаўторны сваімі чароўнымі краявідамі, стужкамі рэк, блакітам азёр, урачыстым пошумам лясоў, неабсяжным прасторам лугоў і палёў, слаўна сваёй мужнай гісторыяй, багатай культурай, працавітымі людзьмі. Гэта наша неацэнная спадчына, услаўленая ў шчырай, прамоўленай сэрцам песні. Няхай квітнеюць і зяюць усімі колерамі народныя таленты зямлі берасцейскай. Сустракайце апошняга канкурсанта. На сцэне народны хор «Суквеці» Аснежыцкага раённага цэнтра культуры і вольнага часа Пінскага раёна, мастацкі кіраўнік Эдуард Рэбкавец. Землі
Паважаныя сябры, на працягу сённяшняга дня перад вами выступалі вакальна-харавыя калектывы з розных куточкаў нашай вобласці, дэманстравалі сваё майстэрства, свае спевы і творчыя здольнасці. Безумоўна, кожны з калектываў заслугоўвае прызнання і дастойнай узнагароды. Перад шаноўным журы стаіць цяжкая задача. Вельмі складана з такой колькасці талентаў перасцейшымі вызначыць лепшых. Мы жадаем членам журы плённай працы, а вам, паважаныя гледачы, выказваем словы удзячнасці за шчырасць вашых душ, адкрытасць сэрцаў, ветлівасць і за цёплы прыём. Чакаем усіх на плошчы Леніна ў 18:30 на ўрачыстым закрыцці абласнога песеннага форуму з любоўю да песні, дзе адбудзецца ўзнагароджванне пераможцаў конкурсу. Да сустрэчы!